Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і як звычайна мы абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі з нашай студыі ў Варшаве. Ведаеце, апошнія гады, скажем так, у гісторыю нашай краіны Беларусі добавілі новыя даты, якія, ну я не ведаю, можа быть, не стануць некалі чырвонымі днямі у календары, але про якія неабходна памятаць. Я думаю, что мы будем про іх памятаць, тому что альбо гэта гераічныя, альбо трагічныя, альбо просто прыгожыя падзеі, якія адбіліся ў гісторыі не толькі гарадоў, дзе яны праходзілі, але і ўсёй краіны. Я маю на увазе, што сёння 13 верасня, але ў 2020 годзе у вядомым горадзе Брэсце адбыліся падзеі, якія потым шмат хто ўзгадаваў і якія сталі такім штуршком для, можа быть, нават для такога узмацнення рэпрэсій, якія распачаў супраць беларускага народа, альбо лепей сказаць, працягвае, узмацняе супраць беларускага народа лукашэнкаўскі рэжым. Гэтыя падзеі і тое, што было ўслед за імі і як яны адбіліся на нашым сённяшнім жыцці, мы сёння і абмяркуем з маім госцем. Прадстаўнік Беларускай асацыяцыі палітвязняў, дэлегат фракцыі «Каманда Латушкі» і руху «За свабоду». Але можна лепей сказаць, адзін з фігурантаў карагоднай справы брэскай, Олег Кулеша. Прывітанне, Олег. Вітаночки, вітаночки. Олег, давай по парадку вернемся ў гісторыю. Што ж гэта за карагодная справа? Што адбылося 13 верасня 2020 года ў Брэсце? Што там стрэльнула ў галаву гэтым брэсчанам, што яны там такога учудзілі? Ну, насамрэч, брэсчанам, як кажуць, заўжды стрэліла штосьці ў голову. І насамрэч, Брэст, мажліва, супраць Мінска трэба пацягацца, хто яшчэ болей пратэсны горад. Ну, калі браць і так гістарычныя падзеі, таму што все ведаюць, як брэсчане адстойвалі свае правы за знішчэнне прадпрыемства, якое, врэшце, зараз падаравалі забойцу. Ось, але што было непасрэдна тады? Ну, мусіць, дзеля таго, што было непасрэдна тады, можна зацепіць і такое пытанне, што з'яўлялася трыгерам. Таму што апошнім часам мы все добра кажам, вось трыгер гэта быў ковід, гэта былі падзеі 2020 года, вось гэта сам Лукашенко і гэтак далей, і гэтак далей. Але ці акрамя всего гэтага трыгерам, мажліва, з'яўлялася тое, што ўжо людзей просто задзяўбло 6-8 разоў слухайце на Новы год, усё по 500. Задзяўбло тое, што насамрэч у Берасце, ну, калі сам абласны гэты горад, то ён яшчэ жыве больш-менш прыемна, а маленькія мястэчкі побач там ні халеры прыемнага няма. Таму што фактычна чалавек афіцыйную зарплату, напрыклад, у калгасе ў Пружанскім раёне целятніца можа атрымаць і да 2000, на рукі яна атрымае 300 рублёў, таму што вылецяць за тое, што здохлі нейкія целята. Ну, то бок гэта все прывяло, все гэтыя адна падзея за адной, жыццё чалавечае, глеба, якая не родзіць, усё цалкам прывяло да таго, што ў 2020 годзе, тым больш, што ў нас з'явілася 3 прыгожыя красуні, жаночы твар, і моцна падтрымалі людзі. І вось у 2020 годзе, напрыклад, я там апынуўся, таму што ў гэты раз я не захацеў паехаць у Мінскі, а паехаў у Берасце. Ну, лічыў сваім абавязкам, трэба пабываць у розных гарадах, ну, дзе паспеў пабываць, там паспеў. У Пінску не паспеў і ў Гародні не паспеў. Але вот сапраўды, я хацеў было спачатку как бы так апеляваць Олегу, а потым падумаў, калі браць там не можа быць якую-нибудь гісторыю, там не 90-е гады, не нулявыя, а браць апошнія гады, там, скажем, 18-й, 19-й, той же самы 20-й, то на фоне Мінска, дзе на Чарнобыльскі шлях, на Дзень волі, ну, не беручы 18-й год Дзень волі, а там іншыя там нейкія падзеі. Ці там, скажем, мітынгі супраць аб'яднання Беларусі і Расіі, там супраць паглыблення інтэграцыі, якія ў 19-м годзе збіраў і ў 20-м Паша Севярынец, ну, прыходзіла добра, калі 100 чалавек.
Ну так. І так зрэдку, а Брэст бурліў пастаянна, то там супраць завода, то яны голубоў нейкіх кормяць, так. то там яшчэ Пятрухін з Кабанавым там нешта чудзяць. так. І вот то есть такая традыцыя пратэсная, яна добра за апошнія гады перад 20-м годам ужо так умацавалася. Паглядзьце, наколькі гэта добра было умацавана і гэтак далей, што ўлада рабіла такі выгляд, што Берасце нібыта гэта такі афіцэрскі горад, куды прыехалі расейцы, яны жывуць і нікога не хвалюе, нічога не хвалюе, не трэба нам ні Беларусі, не трэба нічога. Таму Берасце, я лічу, у яго арганічна дзесьці там патаемна быў супраціў такі, што не, мы нармальныя беларусы. Правильно, а што вам у Брэсце там было цікава? Галоўнае Volkswagena купіць, вось гэтага вот з бакам вялікім. Но а потым прадаць. Ну а перад гэтым яшчэ там пару десяткаў разоў туды-сюды скатацца ў Польшчу. Ну, так. З кантрабасам. Ну, а Берасце гэта ж з'яўляецца адзін з партовых горадаў Беларусі. І мажліва, каб не дзеянні Лукашэнкі, то лепей было бы збудаваць і не той плавательны гэты басейн, што яны зрабілі, а зрабіць яшчэ і злучэнне праз рэку з Польшай. Але то ўжо, прабачце, не ў цікавасцях улады было. Але павяртаемся да карагоднай справе. Насамрэч, гэтае скрыжаванне, яно ўжо не першы раз пазначана ў гісторыі горада. Там ужо былі ўжо пратэсныя рухі і пратэсты, якія адбываліся па таму ж самому прадпрыемству акумулятарнаму, яны ж таксама туды заводзіліся. То бок для людзей гэта ўжо, скажем так, такім намоленае пратэснае месца. Так, нібыта штосьці такое. І я лічу, што ўвогуле пасля карагоду мажліва там з'явіцца і кальцо, альбо нейкі помнік, альбо яшчэ штосьці, таму што для берасцейцаў гэта ўжо вельмі важна. І, дарэчы, мусіць не толькі для берасцейцаў. Вы ж паглядзіце, гэта дзейсна самая масавая крымінальная справа. І 290 артыкул, як у нас за кратамі, калі мы сидзелі ў СІЗА, называлі іх гарматчыкамі. То бок людзі, якія першыя прынялі выклік на сябе ўдар, 293 крымінальны артыкул 10 числа, гэта ж таксама гэта скрыжаванне. Это таксама там. Але чаму пратэст у выглядзе карагода? Хто гэта прыдумаў? Як адкуль это ўвогуле ўзялося? Вы ведаеце, я стаяў у сярэдзіне карагода. Не першае, там некалькі карагодаў было. Усі 3 ці 2 ці 3 адразу. Першы, а калі заўважыў, яно якось мне туды імгненна зацягнула, я ўжо, калі другі раз уже разгортваўся карагод, я ўжо стаяў у сярэдзіне са сцягамі сваімі. Вось. І, мажліва, гэта проста душа такая. Вось наша берасцейская душа. То есть кто-то там бегае по вуліцах туды-сюды с акцыямі, а брэшчане сталі і давай карагоды круціць. Калі ў мяне на суду потым казалі, выклікалі сведчыкаў і казалі, чаму вы закрылі сваю краму раней? А чалавек казаў, я палохалася, што прыбежыць амап і разаб'е маю краму. А вось гэтыя што? А гэтыя, кажа, цудоўныя людзі, яны прыходзілі, у нас марозіва пакупалі. Кіроўцы, якія сидзелі у грамадскім транспарце, яны казалі, нам адразу прынеслі вады, нам адразу спыталіся ў пасажыраў, можа камусьці кепска, можа яшчэ што, можа дапамагчы камусьці. Гэта все было хаатычна. Вось у чым сутнасць, тое, што гэта не запланавана было. Ёсць 12 асоб, якія лічацца там самымі сур'ёзнымі ворагамі, і гэта супер-дупер такія гэтыя істоты. Але, дарэчы, па крымінальнай справе я іду сярод гэтых 12. Ось. Але гэта все было хаатычна, ніхто не ведаў. Проста заігралі 3 чарапахі. Проста народ заспяваў. Я так і ведаў, это Вольскі ва ўсім вінаваты. Мусіць берасцейскія міліцыянты. Таму што калісьці, я ведаю, у 15-м годзе, у 10-м годзе і ВДВ, вось гэта берасцейская, і міліцыянты берасцейскія, яны калі маршыравалі, яны выконвалі акурат песню «Тры чарапахі», спявалі.
Вот это поворот. Вось так, это нечаканы паварот. Я сидзеў з людзьмі у СІЗА, якія казалі, ну яны і міліцыянеры і жаўнеры, яны казалі, так як гэта за 3 чарапахі, так мы ж спявалі, калі з строем хадзілі, там па строі здавалі, рыхтаваліся там да нейкіх парадаў і гэтак далей. Мы ж спявалі ўсе, гэта была наша... Ну, правильно, потому что яны спявалі, но шлі строем, а вы пачалі карагоды круціць. Так. Вот оно в чым. Самае ж галоўнае, што было дасягнута за 2020 год, гэта зразуменне свайго. То бок людзі самастойна, без нікога, без некага знешняга дамаўлення альбо яшчэ што-небудзь для сябе проста зразумелі, што а божачкі, што мы робім? У нас ж ёсць свой сцяг, ёсць свой герб. Існуе свая мова. Я на мове стаў размаўляць, і калі канчаткова павярнуўся да размаўляць па-беларуску, гэта калі я спускаўся у Берасцейскай і чуў па гэтых вось сходках туды. Вось яшчэ я заходзіў, яшчэ якась туды-сюды трасянка была, а калі спусціўся, всё. Вось так мяне пераклініла. Я не ведаю, як гэта так адбылося. І я разумею, што мне гэта як асалода, і павяртання няма. Мажліва, вось у тым карагодзе. Мажліва. Олег, все ж таки, ну карагод, ну акцыя пратэсту там і гэтак далей, ну па ўсёй краіне ў тыя часы праходзілі гэтыя акцыі. Чаму менавіта справа карагодная стала такой масавай і такой жорсткай? Чаму да вас вот менавіта так дачапіліся? Ці это мясцовыя вырашылі так вось сталічнаму начальству дупу пацалаваць, ці што гэта вот? Ну, па-першае, да гарадзейскай і берасцейскай вобласці асаблівае стаўленне Лукашэнкі, таму што гэта заходняя Беларусь. Вы думаеце, што ён здарма зрабіў гэта 17 верасня, свята адзінства і гэтак далей? Насамрэч, гэта вельмі сур'ёзная, вялікая розніца заходняя і ўсходняя Беларусь. І самае дзівоснае, самае прыемнае, што мы жывем адным народам. Гэта насамрэч для іншай тэмы, калі-небудзь мы паразмаўляем пра гэта. Але што тычыцца Берасця і карагода, то тады ж уже былі прыгнаны гэтыя цэрберы Лукашэнка, асаблівыя да гарадзейскай, берасцейскай вобласці. Па-другое, Берасця гэта ўсё ж такі адзін з самых заходніх гарадоў, то бок там разуменне, правду кажаце, сеў на Volkswagen з вялізным бакам, з'ездзіў пару разоў Польшу, але акрамя таго, што ён туды паліва зліў, ён яшчэ адтуль прывёз разуменне, што існуе іншы пральны парашок і іншая пральная прылада, што прасла бывае для чалавека, а не дзеля таго, каб яго цягнуць, і туды трэба класці вуглі, размухаць, і каб папраці сваю вопратку. Што дзіцячае харчаванне, яно бывае, што так, што дзіця не адчувае на сабе нейкіх хвароб, што існуюць розныя лекі, што можна жыць і інакш. Гэта свядомасць была. А тое, што непасрэдна карагод, так прабачце, а што вы яшчэ хацелі? Я ж кажу, гэта душа. Ну добра, калі вярнуцца да ўсё ж такі рэпрэсій, я разумею, што да, Гродна, Брэст гэта тыя мясціны, якія вельмі важныя і как бы яны павінны былі паказаць, але што стала вынікам? То есть вот колькі мы кажам там самая такая масавая і гэтак далей, але ці ёсць звесткі, колькі людзей па выніку вось гэтага карагоду апынулася за кратамі? Калі браць за сур'ёзныя вынікі менавіта пра берасцейскую справу, я магу сказаць невялічкімі словамі са свайго верша. Паглядзіце ў Берасці чэргі для СІЗА. Адбыліся выбары, стогне грамада. Але калі казаць лічбамі, то з таго, што вядома, гэта болей 500 чалавек прайшло праз гэты катавальны прэс. Калі взяць і пра справу асуджаных непасрэдна, то весна дае 134 ці 135, я валодаю інфармацыю 138, то не азначае, што ёсць некая крыўда да весны. Не, просто весна робіць сваю справу годна і дае дадзеныя па заяўнаму прынцыпу. Але гэта не азначае, што гэта мы дакладна ведаем усё. Але з таго, што мы ведаем, што болей 135 чалавек было асуджана. Што усяго, калі браць і па месяцах, то канцлагеры атрымалі цалкам на 195 месяцаў. Гэта, мажліва, гэта ўжо будучая сур'ёзная гісторыя. І я ведаю, што нават зараз у Берасці
знаходзіцца чалавек у СІЗА па берасцейскай справе. Вся справа тым, што вынікі гэтай берасцейскай справы яны пойдуць яшчэ далей, таму што існуюць людзі, якія пасылкі дасылалі, якія лісты пісалі, якія прыносілі ў СІЗА нейкія харчовыя спасылкі, яны таксама далучаны да карагоднай справе. Толькі чамусьці мы гэта пакуль аддзяляем. Нічога, калісьці павернемся дадому, лічу, што вельмі хутка і з гэтым разбіраемся. І тады вынікі будуць зусім не 500 чалавек, а надта болей. Я шоў в 9 ці 8 десяткі десяткамі. Людзей садзілі десяткамі. Ад 7 до 12 чалавек в адным гэтай дзесятцы асуджаных. Некаторыя людзі прыходзілі, яны шчыра змагаліся, таму што шукалі панавенства закона. Той чалавек, які ведаў, што гэта ўжо бессэнсова, я ведаю вырак па карагоднай справе 2,5 гады. Мне далі год і 7. Ну, вам далі, вы потрапілі, можна сказаць, у одну з першых, ці ў першую нават эту десятку асуджаных? Не, далёка не ў першую, я яшчэ на суды паездзіў, я яшчэ паглядзеў. Фактычна, мажліва, шанец быў, але не было разумення таго, што трэба цікаць. Разуменне было, што, мажліва, трэба. Жадання не было, і сумленне не дазваляла. Ну як? А сэнс тады в чым? Вось тое, што зараз прапануюць, там, рэвалюцыя прайграла, і гэтак далей, давайте пацалуем сіпатую шлёндру невядома куды, кагосьці прызнаем. Вы нармальныя людзі. То бок усе гэтай пакуты, што дарма? Людзей проста так? Не завошта? Я ведаю, што карагоднікам нават пальцы ламалі ў лесе. Такія выпадкі былі, калі пераводзілі з хатняй хіміі з хіміі з накірункам на канцлагеры. Былі такія выпадкі, што людзей вывозілі ў мехах з кульком на галаве. Пісталеты ставілі да патыліцы. За што? За марозіва? Таму я ніколі не прыму такі бок, што рэвалюцыя прайграла. Па-першае, таму што рэвалюцыі не было. Было адраджэнне нацыі, то іншае. Па-другое, таму што берасцейская карагодная справа. Гэта мірны пратэст. Ён запісаны ў Канстытуцыі. Мяне везлі, гэтыя вертухаі везлі на суд. Дарэчы, даволі такія нармальныя вертухаі, таму што яны сказалі, мы тебе пасадзім так, каб ты ў шылашку змог паглядзець, якое надвор'е на вуліцы. Я тады праз дзверы в шылашку в аўтазаке назіраў лісце. Уже ж восень была. Ну, ось. І побачыў там, кабеты ходзяць з возікамі, дзецей возяць, ну, штосьці пра шылашку змог пабачыць. Але гэты вертухай кажа, вы разумееце, што бы было б, каб на хуткасці 120 некая там Альфа-Ромео ці штосьці яшчэ врэзалася бы ў гэтых людзей. Насколькі забздуреная галава у іх. А на якой падставе і ў адпаведнасці з якім ПДД Альфа-Ромео ў горадзе можа 120 ехаць? Ну, хіба з Варшавы не мог супыніцца на мяжы і ляціць? Ну, то бок да яго нават не даходзіла, якую бздуру ён несе. Была прад'ява таго, што затрымалі рух і гэтым нанеслі велізарную шкоду, 600 рублёў вылічылі затрыманне грамадскага руха, цэлых 600 рублёў. Абышлося берасцейскай уладзе, але адвакаты яны не змаглі дабіцца праўды, таму што ніхто, врэшце гэтыя аўтапаркі казалі, няма ніякай шкоды, мы ўсё нагналі і гэтак далей, што колькасць людзей, якая знаходзілася ў гэтых аўтобусах і ў гэтых тралейбусах, не адпавядае той колькасці, каб былі страты. Але як феерычна скончваецца? Вадамётам, толькі людзі ў Берасці ўжо разумелі, што гэта такое вадамёт. Все ўжо наглядзеліся. Дарэчы, тое, што лічыцца, што ў Берасці першыню афіцыйна быў прыняты вадамёт. Канешне, гэта не азначае, што, ну, мажліва, гэта неяк афіцыйна. Я не ведаю, можа, да гэтага менты прымалі гэтыя вадамёты сакрэтна, ці што, но ўжо афіцыйна гэта мусіць пра тое, што было заяўлена, што гэта
выкарыстоўваецца дзяржавай, владай. І ён просто як памывалка праехаў, вокны памыў. Ну, сур'ёзна. Там KFC мусіць стаіць побач, ці што, ён просто памыў вокна. Але далей прылетаюць менты, церберы. Яны вылетаюць з гэтых аўтазакаў, яны падлетаюць да прыпынка, і просто все, хто там стаяў. А там стаяла большасць, якія не прымалі ўдзел у карагодзе, таму што карагоднікі, яны зразумелі і разышліся. Я гэта все бачу. То бок людзі, якія стаялі на прыпынку, яны атрымалі за ўсё. Іх і павлаклі ў СІЗА. Уйшоў у СІЗА, вылецелі з дружкамі, адлупцавалі, павезлі. Так, там былі тыя, хто і на карагодзе быў, але былі і простыя людзі. Ну, рэжымнікам как бы ўсё адно, там же ж плацілі как бы прэміальныя не за тое, каб ты таго, каго трэба лупіў, а за тое, што бег махаў дубінкай направа-налева. Усё ж такі ў калоніі за кратамі, якое было стаўленне з боку адміністрацыі, там іншых, хто сядзеў па іншых артыкулаў, крымінальнікаў якіх-нибудь, господи, дзебашыраў, і тут вот за што? Ну, за карагод. І вот як вот людзі ставіліся. Так там ввогуле на зонах зараз стаіць верхал у галовах гэтых вертухаев, тому што карагод та яшчэ ладно, тут хоць нейкія дзеянні былі, то бок людзі танчылі. Яны не парушаюць закону і гэтак далей, ну просто людзі танчылі, а калі за падабайку заязджае чалавек. Все, ты палітычны, ты жоўты. Я яшчэ сидзеў даволі такі у лагоднай калоніі, бабруйскай. Мажліва з таго, што ў яе у падзеі 10 верасня моцны бунт быў. Канешне, ён скончыўся, канешне, ён не перамог, канешне, там 90 чалавек паехала на крытую, але ён быў. Канешне, ён быў незразумелы, без ідэі нацыянальнай і гэтак далей, але людзі бралі бурак і прасціню проста размалёўвалі ў бел-чырвона-белы сцяг і там дзесьці вывешвалі з вокнаў, таму што кажуць, што ў Бабруйску іх бачылі з вокнаў гэтыя сцягі. Па-рознаму было. Але пра гэта все ці варта казаць. Так, калонія, яна кожнага цікавіць, як вы там сидзелі, гэтак далей. Ну, не ведаю. Я ведаю тое, што насційны тэрмін скончваецца на мягкі знак. 5 і болей. Мы там лічыліся турыстамі. Таму што заехалі, ну, ось я там колькі 9 месяцаў СІЗА прасидзеў, 8 месяцаў СІЗА, 9 месяцаў калоніі. Пакуль падняўся в атрад там і так далей. Ну, то бок ты, хто з вялікімі тэрмінамі, а да карагоднікаў увогуле ставіліся з павагай. Мажліва, разумелі. Вертухаі, ну, тут у каго розум хоць крышку ёсць, ён усё разумеў вочы ў глебу. У каго няма, ну, такіму ўсё роўна. Ён гатоў браць аўтамат і расстрэльваць, таму што вы ж тэрарысты, вы ж супраць дзяржавы. Па-рознаму ставіліся. Олег, тэрмін, скажем так, любы тэрмін у лукашэнкаўскай турме гэта жах і не трэба каб нават узгадываць, каб яго там было, але у параўнанні з іншымі невялікі тэрмін, разуменне от выйшаў і разуменне як хутка з'явілася, што трэба з'язджаць, што жыцця тут не будзе. Ну, мои прыгоды не скончыліся на гэтым. Врэшце мы з жонкаю цалкам яшчэ заехалі яшчэ раз у Ічу. Я сперш заехаў у Ічу ў Пружане, выйшаў 40 хвілін пасля суда, прыязджае аўтазак, я толькі жонкі паспеў крыкнуць: апранай усё цёплае, што маеш. Она стаяла, штось пятэльню паставіла смажыць, і так і праз колькасць суткаў прыйшлі, стаіць гэта там пятэльніна холодная. Вось пасля гэтага ўжо якась бы яна мне сказала: ты як хоч, для мяне адкрылася яшчэ адна Беларусь, я болей тут не буду. Не мае сэнсу. А калі ты выйшаў з зоны, адразу, ну, трэба ўжо прымаць да разумення. Так, там ёсць рух, там ёсць людзі, но яны зараз будуць маўчаць. І гэта лепшае, што яны могуць зрабіць. І толькі калі мы звонку дадзім адтюль вялізны рух, мажліва, там штосьці адкрыяе, але мажліва і не. І трэба прыняць і да таго, што фактычна на сённяшні дзень задаўлена вся Беларусь. Яны пад сполахам сядзяць.
людзей вось зараз выпускаюць, вы думаеце, так, Лукашенко рвецца на тое, каб прайсці, каб якасць абысці, каб яго тут прынялі на захадзе, хоць пачалі з ім размаўляць. Ён мяняе міністра, новому міністру дае такі пернік з сабою, на табе колькасць палітвязняў выпусцілі, ідзі размаўляй, рабі што-небудзь, абыходзьце санкцыі, таму што мы ўпершыню дабраліся да таго, што не так сабе проста санкцыі, а дзесьці пачынаем шукаць і абыходы, і людзі тут знаходзяць, паказваюць аўто на літоўскай мяжэ, якое затрымалі, яно санкцыённае, і яно працуе. То бок упершыню тут у замежжы такі моцны рух. І суадносна ён упершыню дзейнічае, таму што латушка не можа супакоіцца, бегае тут паўскрозь і кажа, акрамя санкцый. Я таксама бегаю, кажу санкцыі, таму што на плошчу людзі выходзяць, таму што калі памірае палітвязень, перакрываюцца амбасады. І як вы не кажыце, нават калі прыходзіць 10-20 чалавек, польская ўлада тут у Польшы альбо ў іншай амбасадзе, іншай краіне, бачыць, што беларуская амбасада перакрыта, яны закрываюць вокна. Яны сидзяць там, амаль што ўзброеныя, у затачэнні. І гэта спрыяе таму, нават таму, чтобы выходзілі гэтыя людзі. Але калі яны выходзяць, іх яшчэ адна ёсць мэта. Раскідаць па мапе, хто куды выйшаў, атрымліваецца так, што ў кожным маленькім гарадочку ёсць 1-2 чалавека, альбо ў вялізным горадзе некалькі чалавек, каб людзі назіралі на тых, хто выходзіць перад выбарамі. Каб яны бачылі, ідзе худы, змучаны чалавек з мяхамі пад вочамі, прабачце, які ідзе, ад якога все абыходзяць, у якога няма ні сяброў, ніхто з ім не вітаецца за рукі. Гэта все мы пражывалі ўжо. Это было в нашай гісторыі. Так сама выходзіш і ты. Я выйшаў, мне людзі, ведаючы мяне, пераходзілі не на іншы бок, а на іншую вуліцу, каб не сустракацца. Таму што край Божы тебе заўважыць побач мне, ну ось так у малых гарадах. А тое самае ў Берасці. Не такія яны вялізны ў нас гэтыя гарады. Ну, Мінск там мільёны. Астатнія-то не так шмат людзей. А яшчэ сполах той, што ім кожны дзень льюць у вушы, што за вамі сочаць, за вамі наглядаюць, і вам паказваюць, вось яны ідуць з зоны. Вось яны ідуць з зоны, наперадзе выбары. Падумайце, ці варта вам зноў танчыць карагод? І таму, калі мы тут забываемся пра такія даты, гэта самае лайно, якое толькі можа быць. Вы ж ехалі, але вы не пакінулі ўсю гэтую справу просто так, не вырашылі выкінуць з галавы і пачаць жыць сваім жыццём. Была вами у тым ліку створаная такая асацыяцыя, беларуская асацыяцыя палітвязняў з мэтай дапамагаць тым, хто палітвязням, тым, хто з'язджае. Для гэтай нагоды, для гэтай патрэбы былі створаныя пэўныя шэлтары, каб таксама людзі, якія з'язджаюць, прыязджаюць, мелі магчымасць недзе спыніцца. Дарэчы, ось зараз Олег раскажа пра гэтыя шэлтары, якую ролю яны выконваюць, на што яны патрэбныя, а у нас у апісанні ёсць рахункі. Рахункі ў рознай валюце, гэта на патрэбы шэлтараў. Чаму узнікла сітуацыя, што трэба вот зараз звяртацца да людзей, каб яны дапамаглі, пералічылі нейкія пэўныя сродкі на шэлтары? У нас шмат чаго мы робім у нашай асацыяцыі. Гэта і праект «Земля», і гэта і праекты па шэлтары, і некаторыя праекты у нас самастойныя, некаторыя праекты мы робім у супрацы з іншымі пляцоўкамі. Вось шэлтары – гэта распрацаваная праца BuyHelp, і Ганна Федаронак свой шэлтар, яна ёй дапамагаў BuyHelp, пераадкрылі яго, калі ў яе была вельмі дрэнная сітуацыя. Таксама асацыяцыя ёй дапамагала, мы все скопам кідаліся, рабілі тут, распаўсюджвалі, каб людзі дапамаглі ўратаваць гэты шэлтар. Але BuyHelp таксама ў супрацы з намі адкрыў такі шэлтар ва Вроцлаве. Ён аказаўся вельмі цудоўна працуе. Ён добра працуе, на месцы працуем мы, нам дапамагае BuyHelp, ён сплочвае за гэта жытло, нам дапамагае суполка Вроцлава, яна мае афіцыйную рэгістрацыю, яна таксама збірае грошы, і вынікі ў них даволі такі недрэнныя. Але напрыканцы года сталася так, што ў некаторых шэлтарах з'яўляюцца грашовыя патрэбы. З нашага боку
Мэта адная уратаваць, каб гэта все працавала. З наступнага года я ведаю, што я размаўляў з Алексеем, ён сказаў, што працягнецца далей фінансаванне, но трэба вось до конца года якасць падтрымліваць і якасць дапамагчы, каб гэта праца не сканала. Што такое шэлтар Федаронак у Варшаве, тут мусіць ведаюць усе. Гэта болей 1000 чалавек там прайшло праз гэты шэлтар. З 24 года ён ввогуле працуе толькі для беларусаў. Там сем'і, дзеці, там і адзенне, там 2 месяца людзі атрымліваюць жытло, і ваяры прыязджаюць, і все там, калі ты палітвязень, не палітвязень, ніхто асабліва там на гэта не глядзіць. Калі ты ўцікач, таксама там прымаюць. Тое самае у нас ва Вроцлаве. Тое самае робіць Вроцлаўскі шэлтар. Канешне, мы там існуем меней, у нас там штосьці каля 60 чалавек толькі прайшло. Але вось з'яўляецца патрэба, і мы парашылі звярнуцца таксама да людзей, да беларусаў, каб сабраць вось гэтыя сродкі. Нам прыблізна патрэбна па 20 000 на кожны шэлтар злотых. Ну, прыблізна гэта так. Дзесьці болей, дзесьці меней, але у сувязі з тым, што асацыяцыя працавала амаль штогод фактычна як НДА, і ўжо мы з гэтага года маем і рахунак, і все астатняе. У нас з'яўляюцца новыя магчымасці, і мы выходзім да людзей з просьбаю дапамагчы, таму што гэта вельмі варта не згубіць. Таму што па той самай карагодняй справе людзей зараз будуць затрымліваць, і ў людзей трэці раз у галаве перад выбарамі узнікне пытанне, ці варта з'язджаць, ці не. І каб не было такога, што чалавек не ведае, што куды ён з'язджае, щоб ён быў упэўнены, што яго тут падтрымаюць, патрэбна праца гэтых шэлтараў. Нам мала гэтага. Калі мы назбіраем грошы, мы адкрыем яшчэ адзін свой шэлтар таксама. Нам патрэбна яшчэ 2 кватэры. Па адной ведуцца перамовы з польскай уладай, ужо ведуцца. Па іншай кватэры там іншая краіна, і пакуль што ёсць толькі намёткі, але думае. Но вся справа тым, што шкада некаторыя рэчы без грошай зрабіць немагчыма. І гэта вельмі важна. І мы адпрацавалі марафон. Наша асацыяцыя удзельнічала ў марафоне. Мы здалі справаздачу, мы прайшлі ўсе гэтыя іспыты і гэтак далей, все пераправеркі прайшлі. Мы адпрацавалі 70%, все пайшло в Беларусь. А 30% пайшло тым, хто толькі вызваліўся. Ну, то бок, гэта іншыя краіны, такія, Расійская Федэрацыя, Грузія, Літва, то бок, толькі чалавек прыехаў, таму што некаторы, я, напрыклад, прыехаў, у мне быў заплечнік 30 літраў за спіною. Все. І ў кішэні $150. І гэта я яшчэ не дрэнна выязджаў. Так, ёсць людзі выязджаюць, яны зараз там прадаюць кватэры і ратуюцца, у іх ёсць грошы. Але гэта розныя выпадкі. Ёсць такія, якія прыязджаюць, я ведаю такія выпадкі, яны прыязджаюць, у них 5 евро ў кішэні. І ніц ты з гэтым не зробіш, таму што альбо жыццё. І калі мы маем тут сустрэць гэтых людзей, і, дарэчы, все ўжо ведаюць пра гэты шэлтары, все ведаюць, як яны працуюць. Нават того чалавека, як у нас тут зараз модна казаць, ёсць пытаннічкі, то да нас пытанняў толькі 2. Чаму мы малыя срокі адсидзелі? Чаму там не сканалі? Все. А в кожным шэлтары прымаюць удзел працу палітвязі. Нават у Федаронак мы таксама дапамагаем. Вроцлаўскі шэлтар – гэта ўвогуле праца, на месцы працуе наша асацыяцыя. І займаюцца гэтым палітвязні, сустракаюць сваіх, і вельмі важна, калі чалавек адбыў свой тэрмін, прыйти, каб яго сустрэў такі ж самы хавруснік бы ён. Таму што ён разумее, што такое нужнік, чаму тут і так трэба хадзіць, а не якш інакш. Ну, ён разумее, што такое гарбата азначае, і калі ты п'еш разам, чаму трэба рабіць 2 глыточка, а не 3. Шмат словаў падтрымкі. Вось наш пастаянны глядач Владимир так і кажа: гаспадар Зміцера, гуш падтрымку з чату госцю. Але ёсць і такое пытанне. Ларыса Петрык піша: калі ўжо перастануць прасіць грошы ў людзей на падобныя праекты, іншых варыянтаў няма? Калі просяць, значыць жывуць. Калі просяць, значыць жывуць з разуменнем таго, што існуе яшчэ салідарнасць, існуе яшчэ Беларусь.
значыць спадзяюцца, што будзе дапамога. Так, мажліва, дзесьці існуюць іншыя варыянты. Але мы працуем толькі год. Мажліва, праз год яшчэ мы ўжо будзем дапамагаць і ў такіх праектах іншым людзям. Яны ўсё роўна будуць, таму што ў Беларусі палітвязні будуць заўсёды. Нават калі здохне сіпатая шлёндра. Пакуль не зменіцца разуменне, зараз паўторым на Берлін і за дзеда. Да гэтага часу там весь час будуць палітвязні. Нам дапамагае Левончык, у мне да яго пытанняў няма. Ввогуле няма. Па-сур'ёзнаму няма. Ён дапамагаў нам працаваць і у марафоне, і з шэлтарам, дапамагаў адкрываць яго. Гэта, дарэчы, таксама праца вельмі важная. На месцы мы ўсё шукалі, знайшлі дом, знайшлі як і што там, падтрымліваюць вроцлаўскія на месцы вельмі цудоўна. Калі ў чалавека паўстае пытанне, чаму ўвесь час просіце, ну так задайце гэта пытанне не нам, мажліва, нашым палітыкам. Ну, гэта ўжо сур'ёзна проста. Ну, з іншага боку, калі ёсць беларускія праекты, то, можа быць, беларусам трэба неяк думаць, як самім іх пачынаць утрымліваць, а не толькі хадзіць па свеце з працягнутай рукой і спадзявацца, што на ўсё беларусам, на ўсё беларускае ад беларусам дадуць хтосьці іншы. Я наадварот, я разумею наступнае, пакуль у нас не будзе хаця б такой салідарнасці, як у Польшы, я ўжо не кажу пра чэшскую, то мы будзем хадзіць і з працягнутымі далонямі. Але калі нам ёсць да каго звярнуцца, значыцца, мы стаім на тым, што хутка гэта салідарнасць будзе моцная. Вось якас я быў на адной закрытай сустрэчы тут, у Польшы, і паўсталася пытанне, навошта вы возіце адтуль людзей? Можа, яны не хочуць яшчэ што-небудзь. А я з чалавекам размаўляў і сказаў, вы маеце ввогуле разуменне, што чалавек у небяспецы жыць не будзе. Калі ён шукае ратавання, ён яго будзе шукаць і сам. Калі не мае магчымасці прыехаць у Польшу, ён паедзе ў Расійскую Федэрацыю. Мы все павернемся дадому. Пытанне толькі хто што прывезе дадому. Калі мы адтуль прывезем хоць некае разуменне таго, што існуе беларуская мова, што існуе Беларусь, што існуе салідарнасць, што існуе нацыя наша. То з Расійскай Федэрацыі, я лічу, такога не прывезуць. Дарэчы, Олег, вось добра, што узгадалі пры магчымасці з'ехаць. І тут я б хацеў звярнуцца да вашага праекта, ну, ці як это правильно назваць, пад назвай «Зямля», проект «Земля». Што гэта, як гэта і для чаго? І для чаго? Праект «Земля» цалкам распрацаваны ў Беларускай асацыяцыі палітвязняў, запущены і працуе ў нас у супрацы з рознымі пляцоўкамі. Па-першае, я хочу адразу падзякаваць і НАУ, і непасрэдна Пал Павловичу за тое, што ён дапамагаў у распрацоўкі гэтага праекта, і тут нельга сказаць, і праца НАУ вельмі вялізная, таму што гэта наладжванне стасункаў з кансулятамі, дапамога чалавеку зрабіць і падацца на гуманітарную візу. Калі чалавек выходзіць з зоны, калі выйшаў з зоны, як вы думаеце, ну, у мяне крышку было лепш, мяне чакалі, а не кожнага чакаюць, яны выходзяць з зоны, і у кожнага розная сітуацыя. Як вы думаеце, пасля адсідкі у яго ёсць жаданне дзесьці там лазіць і пачатак шукаць, як афіцыйна рабіць і гэтак далей? Не, няма. Людзі палохаюцца браць і проста тэлефон у рукі бліжэйшыя паўгады. Тут, калі людзі прыязджаюць, яны яшчэ некалькі месяцаў прысядаюць ад гэтых сірэн паліцэйскіх, а на бусік, калі едзе, звяртаюць увагу. Я яшчэ да сённяшняга дня шпацырую вакол мне мае чорныя сябры, якія сядзяць там у калоніях. Яшчэ зараз, уже 2 гады прайшло, і мне яшчэ пакуль што толькі пачынае папускаць, але не папусціла. І не папусціць. І таму такім людзям патрэбна дапамога. Падказаць, як што зрабіць, як падаць і гэтак далей. Врэшце гэта все разраслося ў тое, што мы прыйшлі в МЗС і распавялі пра всю гэтую справу. МЗС пагадзіўся з намі працаваць.
І зараз на сягонняшні дзень каля 100 зваротаў мы ўжо маем. Наш гэты праект, ён працуе, дарэчы, і з эвакуацыйнай камандай Байсол, і з Байхелп, са всімі вядомымі пляцоўкамі, якія займаюцца акурат гэтай тэмы. Мы дапамагаем людзям, зрабіце свой кейс, падаць яго, праводзім суправаджэнне. То бок, калі чалавек, ось, разумееце, калі я рабіў сваёй жонкі візу, тады нам адказалі, зрабіце анкету самі. Мы пачалі штосьці бегалі па суседзях, гэта все таемна было, таму што трэба ж было так, каб не заўважылі. Дзесьці знайшлі некую анкету, раздрукавалі, прыходзім да кансулята, падаемся, а там кажуць, а гэта не тое. Не так, тут памылкі. У вас ёсць паўгадзіны, каб вы перарабілі. І выходзіць моя кабетка, а я сижу і думаю, дзе мы гэта зараз зробім. Мы ў іншым горадзе, ў іншым месцы. Як гэта рабіць, і ніхто не валодае гэтай інфармацыяй. Самі беларусы вінаваты ў тым, што ў нас такая сітуацыя з візамі, са ўсімі візамі, не толькі з гуманітарнымі. Не палітвязні надавалі гэтых віз гуманітарных, па якіх туды-сюды шпацыравала палову Рэспублікі Беларусь. Польская ўлада на гэта звярнула ўвагу, яны разбіраюцца з гэтым пытаннем. Яны знайшлі са свайго боку прыемны варыянт. Мы са свайго боку таксама гэта все прынялі, разбіраемся. Нас прынялі як афіцыйную пляцоўку. Ад нас чытаюць, адказваюць і дапамагаюць. І мы не парушаем ніводнага закона. Экстрана прыходзіцца некаторы час працаваць, разумееце? Ну вось акурат такі ў працяг пытання ад гледача пад нікам Максім. Ці выпускаюць за мяжу зараз былых палітвязняў? Вот, то есть, вот два моманта. Вот сёння, умоўна кажучы, ці вот там же ж Воскресенскі дружок это самое Азаронка анансаваў, што до 17 верасня будзе чарговы выпуск палітвязняў. Вот у гэтых людзей, якія ўжо выйшлі па папярэдніх тых самых дэкрэтах, зараз выйдуць. Ёсць першая магчымасць ввогуле тэарэтычна чыста выехаць, другая атрымаць вот, ну, магчыма дакументы, па якіх выехаць. Ёсць. Першы я задаваў пытанне, што ёсць просто падазрэнне, што яны под таким колпаком, што яны просто не могуць, нават калі жадаюць з'ехаць. Вось чаму з'явіліся все гэты Воскресенскія, вось гэта суполка по павяртанню там створаная пры Лукашэнкі, якая будзе займацца па разгляданнем спраў. У Лукашэнкі зараз стаіць вельмі сур'ёзная праблема, вельмі сур'ёзная адток людзей, плыня зыходзіць з Рэспублікі Беларусь. Вельмі шмат знаходзіцца за мяжой тут у еўразвязе, некаторыя нават дапаўзлі да Аўстраліі, дапаўзлі да В'етнама, носіць беларусаў по всему свету, да Амерыкі, в Расійскай Федэрацыі людзі з'язджаюць і будуць з'язджаць. Ужо не зусім дуркаваты наш народ, ён умее чытаць нават па-руску альбо па-беларуску, некаторыя па-ангельску, па-польску і на іншых мовах, а там напісана простымі літарамі, гэта ўжо было ў гісторыі, і разумны чалавек гэта разумее. Трэба ратаваць і жыццё, і нельга яму ў гэтым пераскаджаць, ён праў. Так як праў чалавек, які піша на памілаванне, знаходзячыся ў концлагеря, так і праў чалавек, які прыязджае і разуменне таго, што ён хоча з'ехаць, таму што яму абрыдла гэта вся сістэма. Нават з гэтага. Не тое, што яму небяспечна, яму абрыдла гэта сістэма. Ён хоча вольнага нармальнага жыцця. Гэта зразумела. Ён выйшаў па памілаванні, там па прашэнні, але ціхарэй-то хапае. Хапае. І вот яны стаяць і это самае і карауляць кожнага з гэтых вышедшых з аднаго боку, а тут трэба дакументы яшчэ нейкім чынам аформіць. Карауляць. І нават зараз яны яшчэ дзеянні прымаюць. Вось дзякуючы такой мажлівасцю я хацеў бы данесці, каб у Беларусі пачулі, таму што я разумею, што еўрарадыя глядзяць у Беларусі. Вось, і я хочу распавесці людзям. Перадайце сваім сроднікам, сваім сваякам, тыя, хто сядзяць, каб все свае прысуды адправілі заранёў поштай дадому, таму што пры выхадзе ў іх забяруць. Калі чалавек выходзіць, ему даюць даведку на рукі. Ён едзе да сябе дадому з гэтай даведкай. Ён з цягам 3 дзён павінны стаць на ўлік у РАУС. Сфатаграфуйце, занатуйце гэтую даведку. Захавайце дзе-небудзь у электронным выглядзе з 2 бакоў. Якасна, каб яе можна было чытаць. Гэта ваша магчымасць з'ехаць з гэтай
дуркаватай беларусіяніі. Гэта дзейсна так. Таму што, прабачце, зараз ужо беларусам не давяраюць, што ў мяне бяспека, дайце мне гуманітарную візу на. Мы самі ў гэтым вінны. Самі ў гэтым вінны. І мы спрабуем гэта выправіць. І мы працуем над гэтым. Таму чалавеку спатрэбіцца для гуманітарнай візы паказаць, які ў ёй ёсць пераслед. Разглядаюцца пытанні розныя, і для гэтага я папрасіў бы зрабіць вось гэту нашу пошту. Таму што пошта, насамрэч, гэта самыя бяспечныя стасункі на сённяшні дзень, дзе там проста чалавек хай напіша сваю патрэбу. Я хотел бы дать, вот тут у нас у описании есть пошта проекта «Земля» Ассоциации палітвязняў даволі. Калі ласка, калі ёсць патрэба, пішыце на гэтую пошту і, калі ласка, звяртайцеся, вам дапамогуць. Ну, між тым паспрабуюць і будуць імгненна ісці зрабіць все, каб якасць дапамагчы. Таму што разглядаюцца все пытанні. Калі складаныя пытанні, мы разумеем, што гэта павінны лепей нас вырашыць Байсол, мы адразу ж звяртаемся да службы эвакуацыі Байсола. Вот на сёння якія самыя тэрміновыя, самыя складаныя кейсы? Шкада, але гэтага не распавядзеш. Я ведаю толькі тое, што, напрыклад, зараз адзін чалавек кагосьці чакае ў далёкай краіне. Ну, будзе чакаць і пойдзе сустракаць. Я ведаю, што вось на дадзены час па праекту «Земля» тут уже прыехала шмат людзей. Ужо можна сказаць, што шмат. І гэта не публічны праект. Але трэба мець думку тое, што па гэтаму праекту павінны людзі ведаць яго. Таму што махлярства таксама тут квітнее. Як вы думаеце, што махляры будуць сидзець і чакаць, пакуль мы наладзім працу з міністэрствам замежных спраў альбо з кансулятамі? Не будуць. Чалавек можа трапіць у паску. Праект «Земля», дарэчы, гэта не толькі візы. Па праекту «Земля» мы яшчэ прымаем і дапамагаем першасную легалізацыю, робім тут, сустракаем. І нам не важна, палітвязень гэта, не палітвязень, уцікач. Мы стаім на сваіх пазіцыях такіх, і я стаю на такіх пазіцыях, што дзякуй Богу, што ў чалавека хапіла разуменне і хапіла рэакцыі, хапіла пазбавіцца ад сполаха і не стаць палітвязем. Гэта самае галоўнае, што мы павінны зрабіць. Я разумею, што, мажліва, некаторым прывабліва было б чуць, што нам патрэбны палітвязні. Вы сперш вызваліце тых, хто там сидзіць. І, дарэчы, вызваліць іх можна адным шляхам. Вызваліце краіну. Але ніхто ніколі мне не задаваў пытання са ўсіх карэспандэнтаў, а як ты бачыш гэты шлях? А ён ёсць, і вельмі просты. А як ты бачыш гэты шлях? Вот я буду першым і адзіным. Насамрэч, у Лукашенка гэта цыклічнасць. Сама сістэма цыклічнасць. І суадносна вырваўшы хоць 2-3 звіна з гэтага ланцуга, яна пасыпецца. Фактычна 20-й год і вырваў першае звіно. Гэта нацыянальную самасвядомасць. Другое звіно павінны вырваць мы тут. Гэта санкцыі, якое не даст знаходзіцца, і ціск не даст знаходзіцца ў супакоі. Трэцяе звіно – гэта нашы ВРФ в Украіне. Але гэта все звенні. Гэта все ланцуг. Але самая сістэма, яна аднолькавая. Сперш ён праводзіць выбары, потым садзіць, потым выпускае, потым садзіць ужо сваіх за некія там хабары, потым раздае ардына міліцыянтам, дзе да кожнага ордэна даручаны грашовыя сродкі. Гэта сістэма існуе ва ўсіх краінах свету. Калі ты атрымліваеш узнагароду, асабліва ордэн, там далучана грашовая пенсія табе. Гэта зруйнаваць цяжка, але магчыма. У нас бліжэйшы Новы год ён скажа зноў па 500. 9, 10 ці 8 раз. У яго все цыклічна. Вырваце звенья і парушыце гэту цыклічнасць, вось табе і все. Вось і перамаглі. І ў нас для гэтага ёсць усе шанцы. Не трэба звяртаць увагі на старую апазіцыю. Яна склала далоні і сидзіць, чакае, пакуль штосьці Беларусь зробіць.
Вось яна зрабіла. 20-й год гэта тое, што зрабіла Беларусь, тое, што зрабіў народ. Трэба даглядаць і за полем. Калі мы не будзем сачыць і за полем, мы не збожжа зберэм, а барвенне зберэм. Лапухі пазбіраем. Калі будзем даглядаць за глебай, за полем, вырасце прыемная зернятка, вырасце глеба, вырасце збожжа. І мы гэта тут павінны рабіць. І прабачце, тут нема сядаць за перамовы. Яшчэ ніхто не вёў санкцыі за тое, што палітвязні працуюць на расійскія ўзброеныя вайсковыя гэтыя армію іх. Яны шьюць, яны робяць для выбуховак скрыні. Я гэта все бачу, я гэта рабіў, я працаваў. Мы рабілі для беларускага прадпрыемства ў Рагачове, які везла свае прыборы начнога даглядання скрыні. Вось мы іх рабілі, і іх колькасць узрастала. Людзі рабілі некалькі смен падрад скрыні пад снарады, пад патроны, пад выбухоўкі. Гэта рабілася заўжды, але іншы колер пашоў, не беларускі. Я бачыў жаўнерскую вопратку, якая выглядала не як беларуская, тую, што шаўцы шылі. Таму гэта все можна зрабіць. Для гэтага трэба салідарнасць, я згодны. Для гэтага патрэбны шэлтары. Да гэтага і звяртаемся. Ну што ж, на жаль, трэба завяршаць нашу размову. Не першая і не апошняя размова ў нашым эфіры з Олегам Кулешам. Мы будзем сустракацца яшчэ, тым больш, што ёсць тэмы і актуальныя, надзённыя, і, можа быць, філасофскія, глобальныя для абмеркавання. Так што будзе яшчэ. А калі у вас ёсць магчымасць, ёсць душэўная патрэба і ёсць разуменне неабходнасці праявы салідарнасці, калі ласка, падтрымайце капейчынай шэлтары, про якія мы зараз гаварылі, і, безумоўна, для тых, каму актуальна, звяртайцеся, пошта ёсць асацыяцыі палітвязняў, калі патрэбна далучыцца да праекту «Земля», неабходна дапамогу ў атрыманні гуманітарнай візы, пішыце, звяртайцеся, вам дапамогуць. Ну і самае галоўнае, гэта не забывацца тыя даты, тыя падзеі, тыя учынкі, якія ёсць у нашай ужо цяпер найноўшай гісторыі. Да прыкладу, карагодную справу, карагоды брэсцкія, якія пачаліся і праходзілі 13 верасня 2020 года. Дзякуй, Олег. І са святам, усіх карагоднікаў са святам, усіх беларусаў са святам, таму што гэта свята. І дзякуй за падтрымку, якую вы зробіце, таму што мы шчыра і сумленна все распавядзем пра свае соцсеткі, яны у нас таксама існуюць. Але ж беларусаў са святам. Дзень карагодніка гэта будучае свята. Мажліва, мы калісьці будзем танчыць карагоды вольна. Ну, безумоўна, будзем танчыць карагоды вольна, безумоўна, свята хай сабе трагічнае, але ў той жа час і прыгожае, і годнае. 13 верасня 2020 года. Запішыце, пазначце, памятайце. Олег Кулеша, змейстер Лукашук. Слухайце, глядзіце, дапамагайце, падтрымлівайце. Салідарнасць наша. Все. Да сустрэчы і жыве Беларусь. Жыве вечна.